Добрый день, детки! Сегодня я почитаю вам свою сказку книги «Великая и малая медведицы», а сказка так и называется. У густым лесе, вельмі далёка ад людзей, пасялілася сям'я бурых мядзведзяў. Тата, вялікі моцны мядзведзь, мама, вялікая добрая мядзведзіца і іх вясёлая дачушка, малая мядзведзіца. Усё ў іх сям'і ладзілася, і мядзведзі жылі дружна. Тата раніцай ішоў на працу ў глыб лесу і вяртаўся позна ўвечары, калі на небе ўжо свяцілі зоркі. Мама таксама шмат чаго рабіла. На ёй былі ўсе клопаты па хаце: уборка, мыццё бялізны, гатаванне ежы, ды і маленькую дачушку трэба было гадаваць. Вялікая мядзведзіца вельмі любіла сваё дзіця і гатовая была рабіць усё дзеля таго, каб тая не сумавала. Матуля гуляла з дачушкай у розныя гульні, чытала ёй казкі, вадзіла на прагулкі ў лес. Малая мядзведзіца расла добрай дзяўчынкай, але трохі распешчанай. Часам за дзень яе матуля так стамлялася, што нават халоднай вадзіцы з калодзежа не магла дастаць. Аднойчы ўвечары, калі тата прыйшоў з лесу і ўбачыў, што ў хаце няма вады, а мама ляжыць на ложку стомленая, сказаў сваёй ужо не зусім маленькай дачцэ: «А ну, дачушка, прынясі мне, калі ласка, вадзіцы з калодзежа». Малая мядзведзіца тут жа паслухалася і пайшла да калодзежа, які быў у двары. Яна падняла з калодзежа напоўненае халоднай вадой вядзерца і ўбачыла у ім незразумелыя іскрынкі. «Што гэта?» – здзівілася малая і раптам пачула жаласныя галасы, якія даносіліся з вады. «Малая медведица, не нясі нас у хату, адпусці на волю. Мы зорачкі, якія выпадкова сарваліся з неба і зваліліся ў калодзеж. Дастань нас з вядзерца, калі ласка». Малая мядзведзіца, пачуўшы гэтыя словы, пацягнулася за зорачкамі ў ваду, але, разгледзеўшы зблізку іх цудоўныя іскрыстыя цельцы, пашкадавала раставацца з імі. «Яны такія прыгожыя», – падумала яна, – «схаваю я іх за хатай, а потым пагуляю з імі». Малая мядзведзіца панесла вядзерца з вадой за хату і схавала яго там, а бацьку сказала, што выпадкова скінула вядро ў калодзеж. Вялікі мядзведзь пажурыў дачушку за яе нязграбнасць, але неўзабаве яны знайшлі іншае вядзерца, і дачка тут жа прынесла яму вады. На другі дзень раніцай тата, вялікі мядзведзь, пайшоў працаваць у лес. Мама ўзялася за сваю хатнюю работу, а дачушка пабегла за хату паглядзець, як там пажываюць яе зорачкі. Зазірнула ў вядзерца. Зорачкі тут, пазіраюць на яе, пераліваюцца рознымі колерамі, але тварыкі ў іх зусім не вясёлыя. Глядзяць яны на дзяўчынку і быццам дакараюць яе за штосьці. «Я яшчэ трохі пагуляю з вамі», – сказала малая, не жадаючы адпускаць зорачкі на неба, і пабегла да мамы. Глядзіць, а тая ўжо пазбірала брудную бялізну ў кошык. «Дачушка, пайшлі на рэчку, дапаможаш мне памыць бялізну», – папрасіла вялікая мядзведзіца. «Добра, пойдзем», – узрадавалася малая мядзведзіца новаму шпацыру ў лес. І вось бяжыць яна за мамай, а сама пра сябе думае: «А ў мяне ёсць зорачкі, а ў мяне ёсць зорачкі». Але, вядома, матулі пра гэта ні слова не кажа. Ідуць яны праз лес. Вакул хвоі ды елкі, пад елкамі жоўкнуць шапачкі грыбоў, на палянках чырванеюць ягадкі суніц, а ў небе сонейка свеціць і птушачкі ціўкаюць. Падышлі да рэчкі.
Мама пачала сціраць бялізну, а дачушка тут жа побач з ёй бегае, у ваду зазірае, хоча рыбку адшукаць. Бегала, глядзіць, каля берага ў вадзе свеціцца штосьці. Прысела яна да вады, прыслухалася і чуе ўсё тыя ж словы: «Малая мядзведзіца, адпусці нас на неба, мы бедныя зорачкі, выпадкова зваліліся ў раку, калі ласка, дапамажы нам». Малая мядзведзіца, пачуўшы гэта, закрычала: «Матуля, я знайшла зорачкі, хадзі, дапамажы мне іх дастаць, мы нясём іх да хаты, я буду з імі гуляць». Аднак, калі мама убачыла маленькія іскрыстыя істоты і пачула іх жаласныя галасы, яна пашкадавала іх. «Не, дачушка, нам нельга гэта рабіць. Трэба абавязкова адпусціць зорачкі на неба, бо яны могуць загінуць». «Загінуць? Чаму?» – здзівілася малая. «А таму, што ім тут дрэнна. Зорачкі прывыклі жыць на небе, там іх хата». З гэтымі словамі мама дастала ўсе зорачкі з вады і адпусціла на волю. Тыя ж, вызваліўшыся з вады, зазіхацелі яшчэ мацней і, асвяціўшы неба, накіраваліся ў вышыню. Мама і дачка доўга назіралі за імі, а зорачкі ўзляцелі на самы небасхіл і занялі там свае месцы. «Глядзі, якім там добра», – прамовіла вялікая мядзведзіца. «А зараз пойдзем да хаты, ужо сцямнела». Падышоўшы да свайго дому, малая мядзведзіца адразу пайшла да сваіх зорачак. «А што, калі мае зорачкі памерлі?» – з болем думала яна. Зазірнуўшы ў вядзерца і ўбачыўшы светлыя скрынкі, малая мядзведзіца супакоілася. «Даруйце мне, мілыя зорачкі», – прамовіла яна, – «я зараз жа адпушчу вас на неба». Малая тут жа дастала іх з вады і падняла ўгару, а ўзрадаваныя зорачкі хуценька ўзляцелі ў неба. Неўзабаве яны таксама занялі свабоднае месца на небасхіле. Гэтае месца аказалася недалёка ад таго месца, дзе зусім нядаўна пасяліліся тыя зорачкі, што зваліліся ў раку. Шмат часу прайшло з той пары, калі адбылася гэта історыя, але зараз кожны, хто паглядзіць уначы ў зорнае неба, абавязкова ўбачыць на ім два вельмі яркіх сузор'і, якія размясціліся недалёка адзін ад аднаго. Гэта сузор'і вялікай мядзведзіцы і малой мядзведзіцы. А калі добра прыгледзецца, то можна заўважыць, што яны вельмі падобныя на сапраўдную зямную мядзведзіцу і на яе дачушку, малую мядзведзіцу. Можа, нябесныя зорачкі такім чынам аддзячылі лясных жыхароў за дапамогу, якую тыя калісьці вельмі даўно ім аказалі.